Сподіваюсь, у вас багата фантазія. Так вось уявіце, што я, напрыклад, маладая мама, якая нарадзіла дзіця і з нейкіх прычынаў не магу сабе яго пакінуць. У Беларусі мы даведваемся пра розныя гісторыі. Дзяцей знаходзяць у хмызах, на цеплатрасах, у сметніках. Кагосьці пашанцуе ўратаваць, кагосьці не. У Чэхіі такія выпадкі рэдкасць, а цягам апошніх 13 гадоў тут удалося ўратаваць ад такога лёсу ўжо 178 немаўлят. Дзякуючы аднаму чалавеку, заснавальніку сеткі бэбі-боксаў Людвіку Гесу. У ягоны дом на ўскраіне Прагі я і прыехала. Не, з гэтым не пайду. Чэшскі журналіст, пісьменнік і апантаны гадавальнік коней Людвік Гес заснаваў першы бэбі-бокс у Чэхіі ў 2005 годзе. Určitě se mě dotklo dřív a dotkne se mi do dneška velice, když slyším ve zprávách v televizi o případu, kdy nějaká maminka svý dítě hodila do kontejneru. My taky máme takový slogan, který tiskneme na našich letácích a ten je v popelnici umřu teda. Самы першы бэбі-бокс быў усталяваны ў Празе каля гінекалагічнага цэнтру. Толькі ў ім ужо атрымалі шанец на новае жыццё 25 дзяцей. Усе яны жывыя, здаровыя, жывуць у прыёмных сем'ях. Jediný, co musí matka udělat, je, že zmáčkne tlačítko, otevřou se dveře babyboxu, tak do něj matka vloží dítě, s tím, že jakmile do něj vkládá dítě, tak mine světelná závora a teď by se měly zavřít automaticky dveře. Ve chvíli, kdy došlo k vložení dítěte do vaničky, tak ještě než jsou zavřené dveře, tak už to alarmuje, odesílá to SMSky a zároveň přibíhá zdravotnický personál. Усё, што адбываецца ў бэбі-боксу, транслюецца на манітор. Бачныя толькі дзіця і рукі таго, хто яго ўкладае. Знешніх камераў назірання няма. Бацькі застаюцца ананімнымі. Potom, co je vloženo dítě do babyboxu, tak přibíhá buď lékař nebo sestřička. Otevře dvířka babyboxu a vyzvedne dítě. Tak, dítě vloží do deky, nabalí ho a utíká na oddělení. Tak, zvedli jsme miminko a s miminkem odcházíme k nám na sesternu, kde musíme miminko prohlídnout, zapsat veškerou dokumentaci a následně zavolat sanitku, která miminko odveze do kojeneckého ústavu. Сігнал аб тым, што дзверкі бэбі-боксу адчыніліся, прыходзіць на кампутары і мабільныя тэлефоны медсёстраў, дактароў і самога Людвіка Геса, які вядзе ўлік кожнага ўратаванага дзіцяці. У Людвіка Геса некалі загінуў сын-падлетак, і грамадская думка звязвае ягоную прагу ўратаваць малых з колішняй сямейнай драмай. Дабрачынны фонд для кінутых дзяцей «Статім» складаецца з Людвіка Геса і яшчэ 3 немаладых, небагатых людзей. Грошай ад дзяржавы не бяруць, ды яна і не дае. Тым не менш, іх высілкамі па ўсёй Чэхіі адкрыта ўжо 75 бэбі-боксаў. Ten spolek je soukromý a živí se žebráním. Prosím angažovanou veřejnost, aby mi přispěla na zřízení babyboxu. Babybox vyrábíme my a babybox dáváme nemocnici darem. Стаўленне дзяржавы да сістэмы бэбі-боксаў парадаксальнае. З аднаго боку, яна іх нібыта не прызнае. З іншага боку, напрыклад, гэты бэбі-бокс умантаваны ў будынак ратушы ў Празе. Сігналізацыя падключаная да сістэмы бяспекі дзяржаўнай установы. Чыноўнікі ніяк не могуць вызначыцца са сваім стаўленнем.
Vnímáme tam oba dva ty aspekty, jak ten život a zdraví toho dítěte, tak i ten aspekt toho, že to dítě neví o svých kořenech, což je jedno ze základních práv dítěte, které vyplývají z úmluvy o práv dítěte. У чэшскім заканадаўстве няма ні слова пра бэбі-боксы. Але тут, што не забаронена, то дазволена. У Беларусі дыскусіі вакол магчымасці ўсталявання бэбі-боксаў вяліся ад 2009 году. Тады ініцыятарамі выступілі Генпракуратура і Міністэрства аховы здароўя. Аднак дыскусіі аціхлі. Беларускія чыноўнікі не маюць даверу да сумленнасці і адказнасці беларускіх мамаў, а таксама спасылаюцца на інтарэсы дзіцёнка, які мае права ведаць сваіх бацькоў. Як быццам бы без бэбі-боксаў у 100% выпадкаў гэта адбываецца. 96% populace český je pro babyboxy, 3% že je to jedno a pouze 1% že je proti babyboxu. У Чэхіі і ў Беларусі паводле закону бацькі могуць пакінуць дзіця дзяржаве. Аднак людзі ў нялёгкай жыццёвай, а часта і цяжкой псіхічнай сітуацыі не заўсёды гатовыя прайсці доўгі бюракратычны шлях. Кажуць, што змагацца трэба з прычынамі, а не наступствамі. Яно так, але пакуль разбіраюцца з прычынамі, бэбі-боксы ў Чэхіі дапамаглі ўступіць у жыццё ўжо 178 малечам, а некаторым гэтае жыццё і ўратавалі. Babyboxy nech tady jsou jako pojistky, jako hasicí přístroje pro krajní případ, i když nebudou třeba nikdy použity.